Эпізод 10. Півоння і пеларгонія. Справа ад уваходу ў шавецкую майстэрню барана буйна цвітнеў вялікі куст бэзу. Сакавітыя, свежыя, цяжкія гронкі ветак іскрыліся ранкам у брыльянтавай расе. Днём палыхалі ў зелені, а вечарам цяжка згіналіся догал. Гэта была магія вясны, яе сіла і хараство, яе чары. Гэтаксама буйна расквітнела ў сэрцы барана каханне. Ён цалкам патануў у ім. Пазбавіцца кахання ён мог толькі вырваўшы сваё сэрца. Паўлінка зрабіла ягонае жыццё неверагодным. У святле кахання нават ейныя недахопы блішчэлі для барана, як каштоўныя камяні. Яе капрызы і жаданні рабіліся для яе законам. На другі дзень пасля з'яўлення ў яго паўлінкі баран, нічога ёй пра гэта не кажучы, пайшоў да Хурдзіча. Цясляр быў на падворку каля дома, нешта рабіў пры кучы дошак. «Добры дзень», – прывітаўся баран. Хурдзіч нешта яму буркнуў, нібы з-пад палкі. «А чаго вы гэта неяк не ў гуморы?» – спакойна запытаў баран. «А што мне танцаваць ці спяваць, га?» – рэзка адказаў Хурдзіч. Баран прыжмурыў адно вока і сказаў ціха, спакойна, але ўпэўнена. «Ты не ўзвярайся, стары ёлупень. Я з табой як з нармальным чалавекам размаўляю, дык і будь чалавекам, а не сабакам, бо я цябе навучу, як трэба з людзьмі размаўляць». Хурдзіч выпрастаўся, вылупіў вочы, ашаламлёна глядзеў на барана. «Што?» – працягнуў ён нізка і дзіка. «Тое, што чуў. Я табе не паўлінка, са мной так не пагаворыш. Каб ты не быў ейным бацькам, то я б табе навучыў яшчэ розуму, ты, фраерская дубіна». Хурдзіч знямеў. Ён сударгава сціскаў пальцы ў кулакі і цяжка ўздыхаў. А баран казаў далей. «Такога бацьку то толькі са скуры абдзерці. За што ты, боўдзіла, так яе збіў?» Хурдзіч ледзь не расказаў, але ў апошні момант стрымаўся і кінуў дзёрзка са свістам. «Чаго ты хочаш?» «Хачу забраць яе рэчы». «Няма тут аніякіх яе рэчаў, тут усе маі. А ты тут чаго мне камандуеш, га? Я зараз паліцыю паклічу». «Спакойна, спакойна», – адказаў баран. «І паліцыя не надта тут мне хваліся, бо як я пайду з паўкай да доктара, пазней падам на цябе ў суд, то будзе яшчэ горш». «А што мне да гэтага?» «Мне да гэтага тое, што я ейны жаніх, а як атрымаю метрыку з Вільні, то возьмем шлюб. А цяпер давай яе рэчы». «Няма тут ніякіх яе рэчаў». «Добра, то так сабе і запомні, што паўка нічога не мае. Усяго найлепшага». Баран развярнуўся і выйшаў на вуліцу. Хурдзіч кінуў працу на падворку і пайшоў у дом. Ударыў за нешта Юліка і, лаючыся, хадзіў па пакоі. Пасля абеду ён паклікаў жонку і загадаў ёй сабраць паўшчыны рэчы. «Якія рэчы?» – здзівілася кабета. «Усе, каб ні ў аднай ніткі тут яе не засталося». «Бялізну таксама?» «Усё я табе кажу!» – тупнуў нагой Хурдзіч. Тым часам баран вярнуўся дадому і загадаў паўці ісці з ім у горад. Яны абышлі шмат крамаў, і баран купіў для паўкі некалькі камплектаў бялізны, панчох, сукенку і паліто. «Гэта на пакуль. Потым купім больш і лепшага». Яны вярнуліся дадому позна, нагружаныя пакункамі. Паўця вельмі цешылася з набыткаў, не пераставала дзякаваць Аліку. Баран пры гэтым штораз болей хмурыўся, стараючыся схаваць сваё задавальненне. Вечарам пад майстэрню барана заехала фурманка. Нюра, матка паўлінкі, злезла з воза і ўвайшла ў будынак. Ацэньваючы, яна акінула зрокам памяшкання і звярнулася да паўлінкі. «Я прывезла табе рэчы, татка прыслаў». Баран прывітаўся з будучай цёшчай і выйшаў на ганак, пакінуўшы жанчын саміх. На падворку ён пабачыў невялікі воз, на якім быў жалезны ложак, масіўны кош з лазы з навесным замком, матрац і нейкія дробныя клункі. «Куды выгружаць?» – запытаў барана фурман. «Пачакай», – адказаў баран, вярнуўся ў майстэрню. Калі баран увайшоў, матка паўлінкі пачала з ёю развітвацца. «Фурману заплачана», – сказала яна барану. Алік нешта буркнуў ёй у адказ, і жанчына выйшла з кватэры.
Баран дагнаў яе і сказаў: «Пачакайце, калі ласка, тут есть еще одна справа». Жанчына стала пры возе, а баран вярнуўся ў дом, схваляваным голасам сказаў паўлінцы: «Распранайся, хутка». «Навошта?» – здзівілася дзяўчына. «Я ім адашлю ўсё іхняе. Ну давай». Баран гаварыў так рашуча, што паўлінка нават не наважылася пярэчыць. У спеху яна пачала здымаць сукенку і бялізну. Потым падала халіку праз шырму. Баран выйшаў на двор, перадаючы рэчы паўлінчынай матцы, сказаў: «Бацька паўлінкі казаў мне сёння, што яна ніякіх рэчаў не мае. Гэта хіба памылка». Ён кіўнуў галавою на воз. «Абыдземся без ягонай ласкі. Едь назад», – сказаў ён фурману. І воз развярнуўся на вуліцу. У майстэрні баран сеў на зэдлік пры варштаце і доўга глядзеў у акно, пра нешта думаючы. Паўка выйшла з кватэры, а праз чвэрць гадзіны вярнулася з вазонам, у якім рос вялікі куст пеларгоніі. Вазон яна паставіла на падаконні. «Падабаецца кветка?» – запытала яна ў Аліка. «Так, а дзе ты ўзяла?» «Прынесла ад сяброўкі. Тут будзе весялей». «А як яна называецца?» «Пеларгонія». «Пеларгонія», – задуменна паўтарыў баран, а праз хвіліну дадаў: «Півоння і пеларгонія». «А што за півоння?» – не зразумела яго Паўця. «Півоння – гэта ты». Паўлінка акінула яго здзіўленым позіркам. Ёй была чужая гэтая паэтычнасць у пачуццях, якой барана адарыла каханне. Для яе ўвага і далікатнасць Аліка былі камічнымі, а сам ён падаваўся ёй недарэчным. Праз некалькі дзён баран пачаў жыць з Паўлінкай як з жонкай. У любоўных справах ён быў неабазнаны, амаль наіўны і крыху суровы. Жанчын ён браў холадна, абыякава, нібы ад злосці, што час ад часу мусіць гэта рабіць. З Паўцяй ён разгубіўся. Тое, што яна таксама жанчына, як і кожная іншая, стала для яго адкрыццём. Кожная ноч з ёю была іншай, кожная ноч давала яму безліч новых адчуванняў. Паўця спрытна выдала сябе за нявінніцу і старалася пераканаць у гэтым Аліка. Баран ён не паверыў, але гэтае пытанне зусім яго не цікавіла. Ён ставіўся да яе заўсёды добра, лагодна, ветліва. Але Паўця з некай прычыны яго баялася. Дзяўчына выхавалася ў дробнамяшчанскім асяроддзі, была прызвычайна да бязглуздай, пустой, бессэнсоўнай балбатні. У той жа час баран гаворыў наогул мала. Акрамя таго, жыццё, поўнае выпрабаванняў і рызыкі, навучыла яго цаніць словы і прамаўляць іх толькі тады, калі яны насамрэч былі патрэбныя. Мора словаў, якімі людзі раскідваюцца, марнуюць час і псуюць характары, многіх робяць языкатымі робатамі, мутнай вадой. Баран, калі не ведаў справы, не влазіў у яе абмеркаванне. Калі справу вывучыў, то адразу і дзейнічаў. Гэтая алікавая рыса турбавала і раздражняла Паўлінку. Таму для ўласнага спакою яна ўголас разважала пра кожную дробную справу і цягнула каханка за язык. «Ведаеш, Алічак, я хачу купіць фіранку на акно. Так прыгожа было б, хіба не?» «Купі». Баран не лічыў грошы, які даваў Паўлінцы на вядзенне гаспадаркі. Памеры выдаткаў зусім яго не цікавілі. Паўця купіла 2 фіранкі, адну з якіх павесіла на акне. Глянуўшы на сваю працу, яна ж пляснула ў ладкі ад захаплення. «Ах, як жа цяпер прыгожа, хіба не? Шкода, што няма другога акна, а то быў бы цуд, вось дзе бяда». «Павесь на дзвярах, яны ж таксама шыбу маюць». «А можа, і праўду кажаш». Другая фіранка з'явілася на дзвярах. Паўця была задаволеная. Баран маўчаў. Фіранка на акне, пры якім стаяў савецкі варштат, была камічнай, забірала шмат святла, перашкаджала ў працы. Але баран нічога не сказаў. «Ведаеш, колькі я заплаціла, га? Амаль задарма ўзяла». Паўця назвала нейкую суму, пасля чаго баран глянуў на яе не то іранічна, не то са здзіўленнем. Ён добра арыентаваўся ў коштах і лічыў, што Паўця пераплаціла за фіранкі ўтрая. «Ашукалі дурніцу», – падумаў ён. Ён не згадваўся, што Паўця заплаціла менавіта столькі, колькі належала,
а ў 2 разы большую суму ўтаіла ад каханка для сябе. «Ты не думай, што гэта дорага», – баўбатала Паўця. «Гэта ж амаль як карункі, хіба не?» Баран маўчаў. «Дзіця яшчэ», – думаў ён з чуласцю. А Паўця знаходзіла ўсё новыя патрэбы, як сарока сцягвала ў дом розныя брыдкія і бескарысныя рэчы. Кожны раз пры тым у залежнасці ад апетыту і магчымасці, каб не выклікаць падазрэнняў, на любым набытку яна нешта зарабляла. У Аліка ж справы пагоршыліся. Ён згубіў зладзейскую чуйку. З цяжкасцю ён знаходзіў хоць нейкую работу і выконаў яе абы-як. А выдаткі раслі, таму ён перамаўся і кідаўся на штокольвек. Яму было цяжэй, бо цяпер ён заўважыў у сябе яшчэ адно новае пачуццё – страх. Ён баяўся трапіць у рукі паліцыі, каб Паўця не засталася адна. Раней ён працаваў асцярожна, але ўпэўнена, умеў дачакацца самага спрыяльнага моманту, тады без вагання з дакладнай ацэнкай сітуацыі здзяйсняў самыя цяжкія крадзяжы. Цяпер ён пачаў задумвацца там, дзе трэба было дзейнічаць. І вельмі сур'ёзна рызыкаваў, калі трэба было зрабіць усё вельмі акуратна, не пакідаючы па сабе ніякіх слядоў. Ён быў дасведчаны злодзей, усведамляў, у чым тоецца прычына, але толькі зводзіў брові на лобе і маўчаў з яшчэ большай упартасцю. Аднаго разу Алік вярнуўся дадому познім вечарам, прыехаў фурманка і злез ледзь дакульгаў з вуліцы дадому. Паўця ўстрывожылася. «Алічак, што з табой?» «Пабіў калена». «Як? Дзе? Ці моцна баліць?» «Паслізнуўся». Баран паслаў Паўцю да Стася рамізніка, уручыў ёй залаты пярсцёнак і перадаў, каб Стась яго прадаў. Акрамя гэтага папрасіў, каб Стась пераслаў яму паўлітра гарэлкі. Калі Паўка выйшла, Баран знайшоў некую старую кашулю, зрабіў з яе павязку. Ён меў разбітае калена і глыбокую рваную рану на лыцы левай нагі. Акрамя таго, у яго яшчэ некалькі гузакоў і драпінаў. Усё гэта ад таго, што ўвечары Баран знайшоў зачыненую кватэру на 3-м паверсе і адразу ж насуперак сваім правілам усляпую ўзяўся за работу. Адчыніў адмычкай дзверы, замкнуў іх за сабой і, пакідаючы ў кватэры ўсе дзверы наўсцяж, па-хуткаму агледзеў памяшканне. Праверыў, што ў кватэры ёсць чорны выхад, і ўзяўся за работу. Усяго праз некалькі хвілінаў ён пачуў, што нехта скрабецца каля парадных дзвярэй. Ён хацеў як мага хутчэй выскачыць заднімі дзвярыма, але на сходах пачуў, што знізу паднімаюцца нейкія людзі і стараюцца ціха размаўляць з нерваванымі галасамі. Да яго вушэй далецела слова «злодзеі». Тады Баран ціхенька пайшоў па сходах уверх. Гэта была вялікая 5павярховая камяніца каля гатэлю «Еўропа». Баран зайшоў аж пад самы дах, можа, удалося б яму перачакаць пагоню, а пазней выйсці з камяніцы, але зверху спускалася нейкая жанчына, якая размінулася з Баранам у цемры. Калі жанчына, спусціўшыся ўніз, даведалася, што ловяць злодзеяў, яна адразу ж паведаміла шукальнікам, сярод якіх былі 2 паліцыянты, куды пайшоў Баран. Пагоня рушыла следам. Прабіраючыся на паддашша, Баран паспешна выламаў шаўрам 2 дошкі ў сцяне адной з камораў, дзе сушылі бялізну, пралез і апынуўся ў другім цёмным памяшканні, завешаным шнурамі і мокрай адзёжай. Ён мог аблегчыць сабе заданне і проста зламаць замок на дзвярах, якія вялі на паддашша, але хацеў змыліць і затрымаць пераследнікаў. Праз вузкае акенца Баран вылез на дах камяніцы і пачаў паволі паўзці па краю ўздоўж вадасцёкавай трубы. Было цёмна, і рваў моцны вецер. Рукі злодзея здырванелі ад холаду. Кожны крок мог прывесці да падзення, бо труба была старая і пагнутая. Але Баран паволі дапоўз да краю даху з боку падворку. Тут ён пабачыў, што трапіў у пастку, бо дом стаяў далёка ад іншых. Ён апыніўся на краю прорвы. Абапершы ногі на трубу, Баран лёг на даху і адпачываў, чакаючы, што будзе далей. Ён спадзяваўся, што пераследнікі не заўважаць выламаных і прысунутых на ранейшае месца дошак, праз дзірку, ад якіх ён так пралез на паддашак. І, пабачыўшы, што ўсе дзверы зачыненыя,
Падумаюць, што ён неяк уцёк з дому. Тады баран мог бы перачакаць іх на вялікім паддашшы ноч, а для бяспекі і цэлы наступны дзень, толькі тады адсюль выбрацца. Надзеі барана не апраўдаліся. Людзі, якія заімкналіся, пачулі скрыгат бляхі і зразумелі, што злодзей схаваўся на даху. «Абы не ўцёк у іншую камяніцу», – з трывогай сказаў адзін з паліцыянтаў. Не ўцячэ», – адказаў наглядчык дому. «Наша камяніца асобна стаіць». «Можа скочыць уніз», – дапусціў іншы паліцыянт. «Дзе там? Ад яго засталося толькі мяшок касцей». Праз некалькі хвілінаў на даху папаўзло святло электрычнага ліхтарыка. Адзін з паліцыянтаў, выхіліўшыся праз акенца, даследаваў дах. Праз момант ён заўважыў на адным з краю даха, там, дзе заканчвалася вадасцёкавая труба, шэрую згробленую постаць чалавека. «Гэй, ты там! Паўзі сюды!» Баран не адгукнуўся. «Паўзі, бо застралю!» Баран выцягнуўся ўздоўж трубы, перахіліўшыся праз край даху, пасвяціў ліхтарыкам уніз. Унізе быў цёмны контур двухпавярховай прыбудоўкі. Гэта былі складзікі дроў. На даху прыбудоўкі выдзяляўся цёмны слой галін, складзеных там сушыцца, каб яны не займалі месца на падворку. «Злазіш ці не?» – раздаўся крык, а неўзабаве пасля яго і стрэл. Баран не адказаў. Ён схапіўся рукамі за трубу і павіс на краі камяніцы. Набраўшы паветра ў лёгкія, адпусціў трубу і ўпаў уніз. Целам ён змеў частку галінаў, праляцеў праз дах і ўпаў на дровы, а потым на падлогу. З усіх бакоў на яго пасыпалася паленне. Ён неяк выграбся з-пад яго і павольным крокам пайшоў праз цёмны падворак да брамы. Яго ніхто не затрымаў. Ён выйшаў на вуліцу, але боль у назе давалася ў знакі, таму ён спыніў фурманку і прыехаў дадому. Некалькі дзён пасля здарэння баран не выходзіў з дому. Паўцю дзівіла, што Алік не прымаў замоваў ад кліентаў, якія прыходзілі ў майстэрню. Калі яму прапаноўвалі нешта адрамантаваць, то ён казаў, што старызны ўжо не паправіш, калі замова была на новы абутак, або спасылаўся на лішак працы, або на адсутнасць матэрыялаў. Кліентам, якія паводзілі сабе выключна нахабна, заломаў такія кошты, што яны самі ўцякалі з майстэрні. Зрэдчас, аднак, ён нешта прыймаў. Здаралася, што ўзятую для вока работу ён аддаваў іншым майстрам. Усё гэта вельмі непакоіла Паўку, якая ад прыроды была вельмі хцівай. Ён мог бы столькі зарабляць. Яна не звяртала ўвагу на тую акалічнасць, што лад жыцця, які яны вялі, не хапіла б і заробкаў 5 шаўцоў. Сама Паўця распускала шмат грошай, знаходзячы штораз новыя патрэбы. Не раз яна ўсё ж задумывалася, адкуль Алік бярэ грошы, але пакуль не была ў стане разгадаць гэтую загадку. З таго часу, як баран пачаў жыць разам з Паўцяй, ён ніколі не мог не заснуць, не пераканаўшыся папярэдне, што яна ўжо спіць. Ён баяўся, што ў сне можа збалтнуць нешта, што яго выкрые. Аднойчы, гаворачы ў сне, ён пабудзіў каханку. Спалохаўшыся, яна пачала яго штурхаць і распытваць: «Што такое? Што з табой?» «Нічога, нічога, спі». Але аднойчы Паўка прачнулася апоўначы і не магла заснуць. Алік спаў, цяжка дыхаў, часам нешта мармытаў, але Паўка не магла разабраць словаў. Раптам Алік пачаў гаварыць моцна і выразна: «Здымі ж ты з мяне гэтыя кайданы, так баліць, нага, здымі кайданы, дай разак. Трэба парэзаць заклёпкі, толькі каб наглядчык не бачыў». Ён трызніў некалькі хвілінаў, успамінаючы турму, кайданы, наглядчыка, страляніну, краты. Часам ён устаўляў неразумелыя Паўці словы з турэмнага і зладзейскага жаргону. Паўця знепрытоміла. Не ад страху, а хутчэй ад здзіўлення. Яна ніколі б не падумала, што ейных каханак такі салідны, паважны, спакойны, як яна высветліла злачынец. Назаўтра Паўка падпільнавала на вуліцы матку, бо дадому вяртацца баялася, і расказала ёй слова ў слова тое, што чула ўначы. «То рэмшчык,
адразу ж зразумела кабета. Я гэта з самага пачатку ведала. Нідзе не працуе, добра жарэ і апранаецца. Такому дык толькі жыць і жыць. Ручак не выпацкае, а золата на пальцах носіць. Аднак сумленная матка не параіла дачцэ кінуць поўнага заганаў каханка. Наадварот, яна сказала: «Цягні з яго ўсё, што можаш. Да такога ўсё лёгка прыходзіць. Памятай пра гэта, не будзь дурніцай». Ейная дачка і не была дурніцай. Яна расказала матцы, што ўжо і так шмат сабрала грошай, цягнучы іх са свайго каханка. «Глядзі, дачушка, будзь разумніцай, бо пасля будзеш локці сабе кусаць, як кіне цябе і паляціць да якой лафіндры, альбо трапіць у турму. І забіць жа яго могуць». На гэтым нарада маці і дачкі закончылася. А баран усё больш кахаў сваю дзяўчыну. Паўця была цэнтрам ягонага жыцця, думак і ўчынкаў. Кожнае ейнае жаданне было для барана святым, а кожны капрыз ён выконаў адразу ж. Ён жыў марамі, а тым часам рэчаіснасць жалезнай хваткай душыла яго за горла. Алік ведаў, што Паўлінка з ім няшчырая, што мала дае яму сваёй дабрані, не клапоціцца пра яго, але вырашыў для сябе, што будзе цярпліва змагацца за ейнае каханне. Калі б Алік меў прыгожа гаварыць, калі б мог выказаць свае пачуцці і думкі, то пэўна гэтак бы і сказаў ёй: «Каханая, ты для мяне сонца і кветка, ты для мяне ўсё тое, што з цябе зрабілі мае мары і спадзяванні. Будзь жа такой далей. А калі табе гэта цяжка, і ты не можаш для мяне быць той, кім бы я хацеў цябе бачыць, то прынамсі прыкідвайся. Рабі выгляд, шануючы маё каханне, бо большага ты не знойдзеш ва ўсім свеце. Бо ніхто цябе так моцна не пакахае. Некаторыя будуць бачыць у цябе толькі тое, чым насамрэч пагарджаюць, што называюць зняважлівымі імёнамі. Я ж цябе атачу хвалой, якой ніхто цябе не пазбавіць. Ты будзеш маёй багіняй, маёй душой, маёй тугою. Каханая, што я магу табе даць? Я паднясу табе ўтульнасць, дастатак, магчыма, раскошу і аддам назаўсёды сваё беднае, гаротнае, спакутаванае сэрца. Будзеш у ім панаваць і жыць, пакуль яно само будзе біцца. Можа, гэта невялікі падарунак, але ведай, што больш табе не прапануе нават самы багаты кароль. Для іншых ты толькі жанчына, можа прыгожая, можа поўная спакусы. Для мяне ж ты самая чароўная асоба ў свеце, даражэйшая за ўсе скарбы свету. Для цябе адной я бы знішчыў усіх і ўсё». Гэтак адчуваў і думаў Алік баран. І калі б гэта сказаў Паўці, калі б умеў прыгожа складаць сказы. Пакуль па-ранейшаму маўчаў, хмурыўся і ўсё думаў. Ён разважаў, як зрабіць Паўку шчаслівай. Паўця таксама напружана думала, як выцягнуць больш грошай са свайго каханка. Такое жыццё. Баран змагаўся за скарб, якога ў душы простой мяшчанкі не было. Паўця, маючы гэтыя скарбы перад сваім носам, змагалася за мізерную апранаху і залатыя цацкі. А перад дзвярыма майстэрні ваўсю квітнеў куст бэзу. Гэта была магія вясны. А ў сабачым цельцы трапяталася яшчэ пагарджанае лёсам і людзьмі сэрца, шчанячае сэрца мілага.